Сделайте то, чего не сделать вы не можете. Доброго времени суток, дорогие друзья. Сегодня выходные, а значит, как всегда, время хороших новостей о шатании режима. Але, на жаль, прыйдзецца пачаць крышачку з іншага. Некалькі дзён таму да мяне звярнулася супрацоўніца буйнога, якабы незалежнага СМІ, якую я узгадваў у адным са сваіх відэа. І вось з якой нагоды. Сергей, мне кідаюць уводнае, што вы пра мяне ў чатах распаўсюджваеце нейкі бруд. І даслала мне гэты бруд. Даволі шмат аб'ёмчы. Я пачаў пытацца яе наконт аккаунта, з якога мог распаўсюджвацца гэты матэрыял. Але, на жаль, нічога не дабіўся. Акрамя таго, і гэта вельмі файна, што мы разышліся задаволеныя, што канфлікт вычарпаны, і я вельмі удзячны гэтаму чалавеку, што яна адкрыта звярнулася да мяне, і я хаця бы даведаўся пра гэта. Я ж мог і вельмі добра, што яна не прыняла гэта на веру і не пачала дзейнічаць. А я вам ужо казаў у папярэдніх відэа, якія пагрозы, назовём гэта так, сталі да мяне прылетаць, калі я палез разбірацца з павесткай і тым, што ў нас увогуле тут праісходзіць. Дык вось, мабыць, гэта адно з праяўленняў таго, як гэта працуе, калі за тваёй спіной нешта пра цябе кажуць, а ты знаць пра гэта нічога не знаеш. Для чаго, сябры, я ўсё гэта кажу? Сябры і не сябры, хаця не сяброў, там ворагаў у мяне няма. Ёсць толькі факты, аб якіх я распавядаю ў сваіх відосах. І, вядома, яны камусьці могуць быць непрыемны, але што зробіш? Я ж усё ж такі народны рэпарцёр, я ж блогер, журналіст. І сёння ў меня ёсць нагода сказаць, што Пятрухін прыстойны чалавек. І мне, насамрэч, зусім не цяжка сказаць мудаку, што ён мудак, или адправіць яго ў дупу. Шчыра кажучы, я звычайна маўчу, таму што не бачу ў гэтым сэнса казаць дурню, што ён дурань, але калі неабходна, то без праблем. Кажу тое, што думаю у твар. Так што, як з вами нешта такое здарыцца, нібыта ад мяне пайшло нейкае лайно, пагавары мы, сумневы прэч. Я збіраюся на Вільню, там пажыву, там буду працаваць, а магчыма і застануся там назаўсёды, як пойдзе. Глядзіце мяне, калі ласка, праз VPN з лакацыі США. Вам гэта нічога не будзе каштаваць, а мне вы рэальна сможаце дапамагчы. Ну і традыцыйна нагадаю вам, што ўсе мои гаманцы ў апісанні да відэа. Шатаем рэжым разам з польскімі праваахоўнікамі. Польскія ленты навін гудуць, як пчаліны рой ад маштабных ператрусаў ды вобшукаў па ўсёй Польшы. Гэта частка расследавання імпарту драўніны з Беларусі і Расіі. Расследаванне пачалося ў ліпені бягучага года. Тады ператрусы праводзіліся ў Падляшскім і Вармінска-Мазурскім ваяводствах. А зараз польскія ўлады правялі чарговыя ператрусы ў 3 офісах і складскіх памяшканнях ужо на тэрыторыі Паморскага і Велікапольскага і Мазавецкага ваяводстваў. Праверкі закранулі кампаніі, якія падазраюцца ў парушэнні санкцый Еўразвяза, звязаных з імпартам драўніны і прадукцыі з Беларусі і Расіі. Дзякуję bardzo Rzeczypospolitej, niech żyje Polska. Але асабіста мне хацелася б, каб акрамя кароткіх паведамленнях у СМІ аб правядзенні праверак, там гучна гучалі назвы гэтых кампаній, а галоўнае імёны і прозвішчы канкрэтных асобаў з Беларусі, якія маюць да гэтага дачыненне. Ну вось, уявіце себе, мы дымсілы, тут у эміграцыі з 20-го года, меня, правда, тут не было, настваралі купу розных кшталту бізнес-асацыяцый, што качаюць повестку. Беларускія бізнесы нуждаюцца в поддержке. Еўрапейскі звяз нават і багата грошаў укінуў у гэты тэмат. Я ведаю, а што мы бачым у рэале? А ў рэале пад марачкай гэтай
нібыта дэмакратычнай павесткі, хаця, ну, шчыра кажучы, я не разумею, як можна казаць пра ціск на рэжым і адначасова дапамагаць усім запар, усім без разбору бізнесам з Беларусі, вось тут, на тэрыторыі Еўразвяза. А пад марачкай павестачкай беларускія бізнесы ў ЕС гэта добра, гэта this is cool, мы бачым, што пад гэты шумок у Еўропу лезуць лукашэнкаўскія санкцыённыя тавары. На маю думку, дэмакратычныя сілы замест прасоўвання павесткі, якая не працуе, а дакладней кажучы, працуе на руку лукашыстам, павінны заклікаць Еўразвяз як мага дакладней, як мага стражэй правяраць любыя фірмы з беларускімі грашыма, дзе сузаснавальнікамі і заснавальнікамі з'яўляюцца беларусы. Нармальных людзей гэта аніяк не зачэпіць, бо нармальныя беларусы маюць дакументы, якія іх цалкам апраўдваюць у Еўразвязе. Дакументы пратаколаў вобшукаў, адміністратывак, крыміналак, што і з'яўляюцца падставай для атрымання віз і ВНЖ. Галоўнае, каб верыфікацыю рабілі самі палякі самастойна, а не верылі на слова беларускіх ДМ-сілаў. Каб не паўтараліся рэгулярна гісторыі накшталт двух агентаў-разведчыкаў, якіх легалізавалі краўцоў і раднінкоў. Дмитрий Протасевич и Максим Кондратович заводили дружбу и в Фейсбуке. Оба в списке друзей Ивана Кравцова и многих представителей демократических сил. Они дружат в Фейсбуке, например, с сестрой Марией Колесниковой Татьяной Хомич и политическим активистом Антоном Родненковым. Хомич нам ответила, что не помнит Протасевича, а Родненков не стал комментировать, дополнительно сославшись на официальный ответ от Разом. Ці выканаўца замаха на чальца ФБК Леонида Волкова з лістом для легалізацыі ў Польшы ад Харты, ад Натальі Радзінай. Да і бацькі нармальных беларусаў яўна не працуюць у Радзе бяспекі верхавода арганізаванай злачыннай супольнасці Аляксандра Лукашенка. Бо для лукашэнкаўскай навалачы такая вось павестка гамон. Я ўжо нават і не ведаю, як рэагаваць на вось такі парадак як бы незалежных буйных СМІ. Я ў нядаўным сваім эфіры, як мне здавалася, падрабязна ўсё разабраў, на прыкладзе рэкламы ў зеркале чаравікі ад Белазу, з галоўным пытаннем, для чаго, з якой мэтай незалежныя СМІ публікуюць рэкламу лукашэнкаўскага рэжыму, а менавіта прадукцыю санкцыйных прадпрыемстваў. Нават у замацаванні сваіх слоў размясціў меркаванне эксперткі на гэты конт. Праз пару дзён першая прэзідэнцкая незалежная СМІ публікуе рэкламу, хаця, магчыма, зараз гэта ў іх там неяк інакш называецца, рэкламу рэбрэйдзінга прадпрыемства лукашэнкаўскага прыдворнага алігарха, гаманца арганізаванай злачыннай супольнасці Аляксандра Машэнскага. А другое СМІ, буйное, рэкламуе праз бонсцікаў Еўраопт. Ну як такое магло зрабіцца? Можа, гэта праз недахоп часу галоўнай рэдактаркі зеркала? Ну не можа чалавек сумяшчаць две важныя справы. Вучыцца ў Аўстрыі і кіраваць выданнем. Нездарма ж офіс Святланы Ціхановскай на чале з адказнай па пытанням адукацыі Таццянай Шыцовай па выніках паездкі ў Вену цэлае ўзгадненне пра адукацыю для беларусаў заключыў. І вось пакуль рэдактарка зеркала там вучыцца, па праграме Святланы Ціхановскай, мы тут ловім бонсцікі ды боты Белаза. Дарэчы, і сама спадарыня Шыцова таксама туда паехала. Ну а што ёй рабіць? Яна ж для сябе рэжым перамагла, і я лічу дастойна жыць дастойна, хіба не? Хаця, канешне, я ўпэўнены, што ў Аўстрыі па праграме Святланы Ціхановскай вучацца не толькі вядомыя асобы ды набліжаныя да кабінету персоны, а таксама і дзеці палізняволеных, самі былыя палізняволеныя, ды людзі з Беларусі, якія наўпрост пацярпелі ад рэжыму Лукашэнкі.
Хто вучыцца па праграме Ціханаўскай, напішыце, калі ласка, у каментарах сваё меркаванне, свой водгук. Таксама мне цікава, з якой інфармацыйнай нагоды два самых буйных незалежных СМІ асвятляюць жыццё эратычнай мадэлі былой жонкі чыкчырыка Славы Камісаранка. Хіба гэтая тэма рэальна хвалюе беларусаў? Відавочна, распаўсюд херні і перапосты з лукашэнкаўскіх СМІ сталі нормай. Канцэрты Макса Каржа ў Еўропе, таго самага Каржа, які ці та па загаду Лукі, ці та па асабістай ініцыятыве у самыя важныя дні пасля выбараў 2020 заклікаў людзей, якія абаранялі свой выбар, разысціся па домам. А навошта асвятляць падзеі з Лука-арэны аб тым, што 15 000 добраахвотнікаў прыйшлі добраахвотна на нейкую зэт-выканаўцу? Калі гэта стала нормай у незалежных СМІ, то хто кіруе павесткай у незалежных СМІ? Ну, згадзіцеся, гэтае ж пытанне. Я проста не ведаю, калі вось гэтае бачу, мяне конь шыбе. Тара, тара-та-тара. 30 мільёнаў еўра дапамогі беларусам ад ЕС. Гэта шмат ці гэта мала? І каму, Гэта яким тое беларусам самае- гэта дапамога? Так цікава. Гэта такая самая сума, якая выдаткоўваецца кожны год еўрапейскай камісіяй. Тут нічога не змянілася. Кожны год, Карл. А я все читаю, все думаю і нідзе не магу знайсці зразумелага адказа. А куды? На што? Ішлі, ідуць і пайдуць гэтыя грошы? А? Мы не ведаем, ні кабінет. Я перакананы, што офіс Ціханаўскі, можете запытацца ў Франакавіча ці ў каго. Ні каардынацыйнай рады. Мы не ведаем, якім чынам размяркоўваюцца гэтыя грошы. Ёсць прыярытэтныя накірункі, і раней за гэта адказваў Андрэй Егораў. Ні каардынацыйная рада, ні НАУ, ні кабінет не ведаюць на. А якія ж гэта, цікава, прыярытэтныя накірункі? Можа, карпаратывы рэдакцыі вышэйузгаданых медыа? Можа быць, гэта шыкоўныя вечарынкі Аббы ды распіл неіснуючых ініцыятыў? А як жа простыя беларусы? Зараз мы хочам змяніць гэты падыход і прымаць удзел у прыняцці гэтых рашэнняў. Бо, напрыклад, 33% ішло, наколькі я ведаю, на падтрымку бізнеса, які рэлакаваўся. А не хапала сродкаў на палітвязняў, да? Не хапала? А, то бок, пасля гэтага транша будзе хапаць? То бок, мой знаёмы Сярога Коршун, які адседзеў 4 гады на візьбе разам са мной, не будзе вымушаны прыніжацца і збіраць грошы на свае існаванне у эміграцыі праз байсол. Значыць, ён можа разлічваць на рэальную дапамогу з выдзеленых сродкаў? Колькі гэта будзе, які адсотак з 30 мільёнаў 3000 еўра? То бок, на бізнес ёсць грошы 33%, а Сярогі Коршуну і зычарам, што выходзяць з турым добраахвотнікам, што лілі кроў, каб мы, беларусы, маглі тут у Еўропе людзьмі звацца, ім таксама Мы вас на Украіну не пасылалі, гэта не наша вайна. Я таксама, памятаю, быў вымушаны пабірацца і прасіць у людзей грошы на існаванне праз байсол. І нашы суайчыннікі, шчырыя хрысціянскія душы зачыняюць гэтыя зборы, нізкі вам паклон. Дзякуй бясконцы за дабрыню і эмпатыю. І вы думаеце, я не разумею, што вы адчуваеце, калі вас заклікаюць да салідарнасці, заклікаюць вашымі грашыма дапамагаць таму ці іншаму беларусу, што трапіў у бяду. Я ж ведаю, сярод нас няма дурняў. Все вы бачыце, што грошы выдзяляюцца, а потым все вы бачыце, все мы бачым усялякія фотачкі ў інстах з рэстарацыі адпачынкаў, з выявамі тых, хто распавядае аб сябе, як ён бескампрамісна змагаецца з рэжымам. На Тэнерыфах. Яны настолькі нахабныя і ўпэўненыя у сваёй беспакаранасці, што не думаюць о наступствах, а яны ж будуць у любом выпадку. Калі вы даведаліся пра тое, што адзін з праектаў інфапоінту ўсё ж такі папаў у рукі спецслужбаў?
Я узнала об этом после того, как спецслужбы посадили самолет РНР в Минске и арестовали Романа Протасевича и Софию Сапегу. Працягваем пра незалежныя медыа. Выпадкова, дзякуючы сваякам палітзэка, што сядзіць за ЧКБ, сутыкнуўся і даведаўся пра Аляксандру Раманаву, дырэктарку Інфапойнта. А Інфапойнт, можа хто не ведае, гэта цудоўныя типа незалежныя медыа. Раней, са слоў Яніны Сазановіч, я ведаў і пра Артура Гайко, і Франыка, і яшчэ некаторыя акалічнасці гэтай справы. Нас сейчас стравливают с друг другом. Это методы спецслужб. Няма слоў. Колькі я ўсяго прапусціў. І зараз часцяком я вось думаю, што можа было лепей сядзець у турме, каб не бачыць усю гэтую чарнуху, ды знаходзіцца ў шчаслівым стане няведання. І памылкова думаць, што пакуль ты сядзіш там, на воле, ідзе такая барацьба за цябе, за дэмакратыю. Але вы размаўляеце з намі толькі пасля таго, як мы зрабілі ўласнае расследаванне, як Байпол зрабіў расследаванне, як літоўская пракуратура занялася гэтай справай. Чаму менавіта вы не зрабілі першыя крокі? Чаму не агучылі гэтую праблему? Маючы Інфапойнт, не звярнуліся да ўсіх адзінак у сваёй структуры? Какого ответа вы от меня ждете? Мне цалкам незразумела, як і чаму Романова і Вячорка дагэтуль займаюць сваи месцы и посады. Я могу сказать, что сотрудник, который ответственен за эту историю, уже больше месяца как отстранен от всех проектов. Не понесли ніякай адказнасці за тое, што праз іх у турмы позачынялі людзей. Іх там катуюць, іх сем'і терпяць. Можа, я чагосьці не ведаю, можа, Вячорка все зрабіў па-людску ды перакінуў гэтым сем'ям па 20-30 тысяч. Ну, я не ведаю, колькі трэба, чтоб хоць неяк згладзіць віну грашыма, якімі яны павінны быць, і чтобы возместить хоть как-то ущерб. Але думаю, что не. Мы недооценивали этот ущерб. Вот в течение года мы работали, развивали компанию и не думали про тот ущерб, который могла принести вот эта история. Для Аляксандры Романовой тое, што яны учынілі з Франыкам Вячорка, просто гэта гісторыя. У іх, пачынаючы з 20-го і дагэтуль, усё добра. Мне наўпрост цікава, якую дэмакратыю мы тут, у эміграцыі, будуем, калі гэтую брудную гісторыю наўпрост замялі. Блин, падставіць людзей, пасадзіць іх у турмы і надалей змагацца з Лукашенко? Ну, это просто very cool. Не думалі, калі бачылі, што затрымліваюць адзін за адным людзей? И молчали до нашего расследования? А вам не было жалко Романа Протасевича? Людей арыштоўваюць, а Романова чакае расследование Белсата и выгараживает своего босса. Мае Франак Вячорка уплыў на Інфапойнт сёння, ці ўсё ж таки не мае? Нет. Сегодня Франк Вячорка никакого влияния на компанию не имеет. Толькі чамусьці Франак Вячорка разом с Аляксандрой Романовой у грашовых справаздачах «Вместе по жизни с тобой». Поздравляю вас, господин соврамши. Сябры, вось мяне ад гэтага просто ванітуе. І калі Вячорка, ці Романова, ці спадарыня Мінская думаюць, што гэтага ніхто апроч мяне не ведае ці не памятае, то гэта вялікая памылка. Хто адказны за лёсы тых людзей, якія трапілі з-за гэтых жахлівых памылак у турму? Это очень хороший вопрос, но он немножечко манипулятивный. Але, як аказваецца, Аляксандра Романова апроч доходаў з Інфапойнта паралельна піліць грант на нейкую незразумелую перадачку ў стылі тых, якія паказваюць днём на БТ.
Вы толькі пачытайце гэты пратэсныя загалоўкі. Вось якімі праблемамі пераймаецца беларускае грамадства. Але больш за ўсё мяне прыбіла спадарыня Квяткоўская. Деньги в жизни женщины, они должны присутствовать, причем всегда. На мой взгляд, женщина должна быть финансово независима. Женщина должна уметь зарабатывать деньги, потому что, мне кажется, если ты строишь жизнь, ты не знаешь, какая она будет, но ты не должна рассчитывать на кого-то. Но это, опять же, это мое внутреннее мнение. Я осознавала, что, допустим, мне надо столько-то. Я люблю путешествовать. Тая, што ў клюве насіла дэмсілам грошы Апсета. За што сям'я Апсета, 4 чалавека, пры дапамозе дэмсілаў атрымалі літоўскія візы. Літаральна тыдзень таму рабіў відэа пра расійскія грошы ў беларускай апазіцыі і падрабязна распавёў пра Радзіну і Неўзліна. З Апсетам у мяне свая гісторыя. Я з ім пачаў барацьбу даўно. Дакладней сказаць, я тады не ведаў, што гэта Апсет. Я тады змагаўся з чыстым светам. А то, што гаспадар чыстага света Апсет, я даведваўся толькі нядаўна ўжо ў эміграцыі з расследаванняў БРЦ і бюро. Як і пра гэту кабету Вераніку Квяткоўскую, якая нейкім цудам попала ў пратэсты 2020 года і па факце стала гаманцом Апсета ў пратэсным рухе. Яна распрадзяляла грошы алігарха, які прынимал удзел у тэндерах разам з Прыгожыным. Гэта ли не гамон? Вось так выглядае зробленая Франыкам і Раманавай праца над памылкамі, аб якой казала Яніна Сазановіч у сваім ультыматуме Франыку Вячорка. Сур'ёзна? Раманова кажа Сергею Падсасоннаму, што дэмсілы страўлівае КДБ, што яны зробяць працу над памылкамі, а я адкрываю, Аляксандра, твой асабісты грант, твой канал, і бачу там аддзельны эфір, прысвечаны гаманцу Апсета. Сябры, вось пасылка. Паглядзіце уважліва. Пакуль адны пілуюць на ўсім падрад, хачу нагадаць вам пра нашых хлопцаў, якія сваімі жыццямі і здароўем заплацілі за тое, каб усе беларусы маглі ездзіць у Еўропу і каб іх тут нармалёва ўспрымалі, дазвалялі ім тут жыць, працаваць, рабіць бізнес, нягледзячы на тое, што Расія 24 лютага 22 года на танках з беларускай тэрыторыі заехалі ў мірную Украіну, каб там забіваць мірных жыхароў. Нашлись беларусы з вялікай літары, которые поехали дапамагаць украінскім братам змагацца с российской фашистской навалой. Никогда не будет, что с территории Беларуси какие-то войска атакуют Киев. Никогда. Вот это же мне и Порошенко сказал, что вы ему это сказали. Что никогда с территории Беларуси на танках к вам не придут. Совершенно верно. Я говорю, на тракторе к вам приеду. Я еще раз повторю, каб усе мы, беларусы, после 24 лютага 22 года могли выезжать за межу. Каб до нас у Европе хоть неяк як до людей ставіліся. Вось гэта рэальны прыклад беларусаў, якія супраць вайны. Паехалі ва Украіну, стварылі полк Каліновскага і біліся за нашу свабоду. Дзякуй вам ад усіх беларусаў. Нізкі вам паклон. Загінуў в Украіне яшчэ адзін наш суайчыннік. Пазыўны Газ. Аддаў жыццё. Малады хлапец. 25 год. Мы ўсе, кожны з нас у неаплатным даўгу перад нашымі ваярамі, і гэта варта памятаць. Газ нарадзіўся ў Новаполацку, жыў у Маскве. У 22 годзе ён вярнуўся ў Беларусь і
Потым паехаў ва Ўкраіну і ўступіў у беларускі падроздзел і загінуў там. Слава героям! Прабачце, калі ласка, што я вам зараз тут пра то, што баліць, но цяжка мне, цяжка глядзець на тое, што здзяйсняецца. Дзякуючы ініцыятыве Десендентбай на гэтым тыдні стала вядома пра гібель прыўкраснай жанчыны з Палесся, з Пінска, Святланы Круцікавай. На фоне вышэйузгаданай працы дэмсілаў, працы незалежных СМІ, хачу вам паказаць яшчэ адзін варыянт, яшчэ адзін прыклад незалежнага СМІ. Паглядзіце і ацэніце, я тут нічога не рэзаў, колькі ўвагі Святлане прысвяціў тэлеканал Белсат. Чарговая ахвяра рэжыму Лукашэнкі, пінчанка Святлана Круцікава, скончыла жыццё самагубствам, паведамляюць праваабаронцы дысідэнт BY. Жанчыну неаднаразова судзілі за распаўсюд гэтак званых экстрэмісцкіх матэрыялаў. Апошні суд над Святланай адбыўся ў пачатку лістапада. Знаёмыя мяркуюць, што жанчына не вытрымала ціску з боку міліцыі, рэгулярных правяранняў і ператрусаў, што і магло прывесці да трагедыі. 10 снежня Святлана кінулася пад цягнік. Жанчына была вельмі актыўнай і жыццярадаснай, любіла кветкі і сабак, а таксама пры магчымасці вандравала і прымала гасцей у сябе ў дому. Таму ейны ўчынак стаў для ўсіх нечаканы. Няма чалавека. Забілі, закатавалі і пару секунд адзякі дзесьці паміж іншымі вельмі важнымі па меркаванню рэдактароў незалежных медыа навінамі накшталт чарговай перамогі любімай тэнісісткі Лукі Сабаленка. Сабаленка гэта топ, а пра змагара, пра годнага чалавека, убілі, памёр, усё. І айда далей часаць пра боты Белаза да жонку камісаранка. Добра, што абраны прэзідэнт Беларусі Святлана Ціхановская знайшла часу з сваёй насычанай брусельскай праграме і зрабіла пост пра Святлану Круцікаву. А Святлана Круцікава, паміж тым, сапраўдная беларуска. І аб такіх жанчынах не варта маўчаць. Аб іх трэба громка казаць, калі хаціце крычаць. Яна магла проста ў доме на канапе ціха пераседзець, робячы від, што нічога не здзяйсняецца. Якія там звычайныя адгаворкі? У мяне сям'я, дзеці, крэдыт, рэпрэсіі, страшна. Але яна беларуска. Беларуска, выхаваная годнымі людзьмі. Яна не смагла маўчаць, таму што была сапраўдным чалавекам. Кого-то лично, кто сам видел, или в семье кто-то пострадал. Все вот так вот тихенько молчат. У меня никто не пострадал, но я сюда хожу, потому что я не хочу, чтобы вообще никто страдал. Мне кажется, уже хуже, чем нас избили, уже просто не может быть. Вот это унижение, вот это все. Ну, если мы же все теперь интернет, мы же все можем увидеть, как избивали, вот, ну, я не знаю. И я, Сергей Петрухин, молчать не стану и не собираюсь. Я вам скажу, что за каждым преступлением, за каждым злочинством стоять конкретные люди. И я вельми раю вам ознакомиться с моей сумесной великой працей с досведченными юристами. Поглядите обовязково это видео, каб лепш разуметь, что такое арганізаваная злачынная супольнасць Александра Лукашэнкі. Зараз мы разбярэм драбнейшы прыклад. У справе Святланы Круцікавай, у яе цкаванне, у яе пераследзе прымала шмат чальцоў арганізаванай злачыннай супольнасці Лукашэнка. І да кожнага з іх у нас будуць пытанні, таму што ёсць лічбавыя матэрыялы, яны рыхтуюцца, збіраюцца. Вы можете праглядзець базы кіберпартызан, Белпола, дзікага палявання. Яшчэ да выбараў 2020 года я шмат здымаў пра праблемы горада Пінска і пра піншукоў. І я ведаю, што ў гэтым горадзе жыве шмат цудоўных, як гэтая жанчына, людзей.
Я таксама ведаю, што там жыве шмат вылюдкаў з банды Лукашенка, як накшталт гэтага ката, які вынес прысуд Святлане Круцікавай. Гэта ён і яго сям'я. Я вас всех віншую з Новым годам. Апошнім, спадзяюся, Новым годам панавання бульбафюрера у Беларуси. Чем дальше события 2020 года, тем больше адвокатов режима, желающих заработать на этом политический капитал. Многие из них пытаются уговорить европейцев перезагрузить отношения с официальным Минском. И пакуль адны беларусы возяць у Европу лес, пакуль іншыя гібеюць ва Ўкраіне ад расійскага агрэсара, трэціх мардуюць у лукашэнкаўскіх канцлагерах і пастарунках, чацвёртыя абсолютно спокойно под видом дэмсілаў, прадстаўнікоў беларускага народа катаюцца по Европе с повесткой перагарнуць старонку, зняць санкцыі і іншымі прапановамі, вельмі патрэбнымі бандыту Лукашенко перед безвыбарамі 2025. Апошнім часам я уделяю багата ўвагі такім ганцам рэжыма ў Еўразвязе. І мне прыляцела нават і за гэтую бескрыўдную фразу. Санкцыі адмяніць, страніцу перагарнуць. А зараз мы бачым, што ў Брусэле дэлегацыя як бы дэмсілаў Беларусі адкрыта з высокіх трыбун працягвае вяшчаць павестку рэжыма Лукашэнкі. І я яшчэ прамаўчу, колькі яны збіраюць лайкаў у соцсеткаў. І хто гэтыя лайки ставіць? И у меня возникает пытанне: ребята, а вы сапраўды з дэмсілаў, вы там нічога не попутали? Вы сапраўды супраць злачыннай супольнасці Лукашенко? Вы сапраўды за новую Беларусь? Выступление Светланы Тихановской на конференции в Европарламенте стало им достойным ответом. Лидер Демсил призвала европейцев придерживаться последовательной политики и не допускать умиротворения диктатуры. Прабачце мяне, калі ласка, ввогуле я збіраўся рабіць такую задорную программу про то, як мы развальваем, расвальцоўваем рэжым Лукашенко, яго арганізованую супольнасць, ось, напоўнены аптымізмам, радасці за нашу барацьбу з бандай Лукі. Але пакуль я працаваў над усей гэтай інфармацыяй, зноў сутыкнуўся з павесткай незалежных СМІ, справай ЧКБ прыляцела мне, і ўсё, карацей, пашло на перакасяк. У Беларусі памілаваныя 29 палітвязняў. На волю выйдуць 11 жанчын і 18 мужчынаў. Імёнаў не называюць. За апошнія паўгода гэта 7-я хваля памілавання, а колькасць вызваленых перакрочыла 200. Прабачце, калі быў занадта эмацыйны, абяцаю ў хуткім часе выпусціць добры аптымістычны відос пра тое, як мы нацягваем рэжым. А напрыканцы хачу распавесці вам пра нашу суайчынніцу Вольгу Майхроўску, якая патрабуе дапамогі. У 2015 годзе пасля аўтааварыі яна засталася прыкаванай да інваліднай коляскі, але знайшла сабе працу і зарабляла на жыццё барыстай. И все сложилось благоприятным образом. В марте я была у врача и узнала, что у ребят здесь есть инклюзив-школа бариста. Понравилось кофе варить. Я люблю кофе пить. У кастрычніку 24 года яна захварэла страшнай ангінай, пролежні да касці, страціла 20 кілаграм вагі і самастойна не можа аплаціць лекаванне. Таму я прашу вас дапамагчы Вользе, не пакінуць яе сам-насам з такой навалай. Вось што яна піша ў сваёй інсте. Я сама не справлюсь, правда. Не знаю, как правильно просить о помощи, но знаю точно, отчаявшиеся люди, такие как я, учатся всему, и этот пост – подтверждение. Хочу звярнуць вашу увагу, што рэквізіты Вольгі, куды можна перавесці дапамогу, знаходзяцца вось пад этим фото. Дзякуй усім вялікі. А на гэтым я з вами развітваюся, шаноўныя сябры. Памятайце, што самае галоўнае ў жыцці – гэта верыць у цуд і рабіць добро.